Дорогі мої білоруси, 2020 змяніў нас назаўжды. Мы змяніліся, Беларусь змянілася. Але той дух 20-го жыве ў нас, і мы яго пранеслі праз усе гэтыя гады. І сёння ў 5-ту гадавіну беларусы зноў выйшлі на вуліцы. У Варшаве і ў Вільні, у Хельсінкі, ў Лондане, у Нью-Йорку, у Цюрыху, а таксама ў іншых гарадах свету. Ведаце, калі я гляджу зараз на фотаздымкі і відэа з акцыяў з бел-чырвона-белымі сцягамі, словамі салідарнасці, карагодамі і дзіцячымі усмешкамі, я адчуваю неверагодны гонар за кожнага і кожную. Я сама была побач з беларусамі на маршы ў Варшаве. Мы прайшлі па вуліцах горада разам. Гэта было так натхняльна. Я зноў адчула гэты настрой і баявы дух. Дзякуй кожнаму, хто крок за крокам нешта робіць для Беларусі, хто падтрымлівае беларускія справы, хто захоўвае ў сябе гэты агеньчык 20-го году. Дзякуй вам, жыве Беларусь!